Этнічныя спевы і мора пазітыву ў Магілёве прайшоў канцэрт знакамітага беларускага гурта «Троіца». Ні з чым не параўнальны голас Івана Кірчука не пакінуў абыякавымі і магілёўчан. Першы ў Беларусі 3D-альбом. Спевы ўводзяць у транс. Лепшы дыск у беларускай музыцы. Якіх толькі эпітэтаў не ўдастоіўся новы альбом «Зімачка» этнагурта «Троіца». Прэзентацыя альбома ў абласным драматычным тэатры – гэта першы візіт калектыву ў Магілёў за апошнія 12 гадоў. Хочацца падзякаваць, таму што, бачыце, зусім немнога часу прайшло, усяго 12 год. І мы да вас даехалі. Песні, сабраныя падчас этнаграфічных экспедыцый, апрацаваныя калектывам так, каб іх глыбінны сэнс дайшоў і да сучаснага слухача. Жывое выкананне Івана Кірчука, як гаворыцца, лепей адзін раз убачыць. Такая рэдкая песня, таму што складана знайсці песні, у якіх упамінаецца род. Менавіта тыя пращуры, якія і ёсць далёка ў зямлі, але дапамагаюць нам, мы гэта чуем. Прэзентаваны ў Магілёве альбом «Зімачка» – шосты ў дыскаграфіі гурта і першы па якасці запісу. Справа ў тым, што ўсяго для 9 музычных кампазіцый гурт стварыў аж 400 трэкаў. Таму ўпершыню нават самыя строгія крытыкі канстатуюць – альбом дакладна не горш за жывое выкананне. Татьяна Кириленко, Владислав Новиков, «Новини регион».